2023 год быў нялёгкім. Вайна Расіі супраць Украіны, якая закранула і Беларусь, вайна рэжыма супраць беларускага народа. Але мы, беларусы, умеем перадолеваць цяжкасці і ісці наперад. У гэтым годзе мы вызначыліся са стратэгічнымі прыярытэтамі, у тым ліку з галоўным прыярытэтам еўрапейскай інтэграцыі. Мы вырашылі выйсці з саюза з агрэсарам. У гэтым годзе мы ўзмацнялі нашыя структуры і каардынацыю паміж імі. Мы хочам змяніць баланс сіл, каб перамены сталі магчымымі. І мы не толькі змагаліся за перамены, а таксама рыхтаваліся да іх, што важна, каб у пэўны момант ведаць, што рабіць. Намі распрацавана стратэгія перахода да новай Беларусі. Мы зараз выносім яе на грамадскае абмеркаванне ад імя офіса Святланы Ціханаўскай, аб'яднанага пераходнага кабінета і каардынацыйнай рады. Мы спадзяемся на ваш удзел, на тое, што вы можаце ўнесці свае прапановы і зрабіць эту стратэгію лепшай. Беларусы годныя таго, каб жыць у дэмакратычнай краіне, дзе іх паважае ўлада, у краіне, якую паважаюць у свеце.